Дзяўчынкі, і вам падабаецца прыгожа выглядаць? Ой, і мне. Вось калі б у мяне быў набор касметыкі, я б расфарбавала сабе і павеі, і яшчэ вусны, і была б такая красуня, такая красуня. Але я маленькая, і мне нельга. Эх, давядзецца чакаць, пакуль не падрасту. А? Я ведаю, што трэба рабіць, каб не чакаць. Яначка, прывітанне! Прывітанне! І што рабіць? А ўсё вельмі проста. Табе трэба стаць індзейскай красуняй. Чаму гэта? У індзейцаў можна расфарбоўвацца усім, нават самым маленькім дзяўчынкам. А, сапраўды? Ну тады я хачу. Дык далучайся. Добра, толькі пачакай хвілінку. Эй, ты куды? А, мусіць, расфарбоўку індзейскую маляваць. Ну, гэта надоўга. Ведаю я, колькі Яна адну сукенку прымярае. Ой, о, Я тут. як хутка. Гуляем? Гуляем, паўтарай за мной. У, ха, у, ха, у. Ой, добры вечар! Я што, дзвярыма памыліўся? Ці трапіў у індзейскае племя? Нет, салют, нічога ты не памыліўся. Янка, Буслік, вас і не пазнаць. Гэта Буслік прыдумаў у індзейцаў гуляць. Так весела, далучайся і ты. Ха, з радасцю. Ха, хвіліначку. Так, не падглядвай. А мы не глядзім, не глядзім. Добра, добра. Цікава, што там кане. Зараз, зараз, апошні момант. А вось і я. Клас! Так, слухайце, калі мы сапраўдныя індзейцы, тады ў нас павінны быць сапраўдныя індзейскія імёны. Правільна! А нашы імёны вам не падабаюцца? Падабаюцца, толькі у індзейцаў яны незвычайныя. Так, ну, напрыклад, калі індзеец хутка бегае, яго называюць хуткая маланка. Ці калі дзяўчынка добра спявае, тады ёй даюць імя, ну, напрыклад, солодкагалосая птушка. Так. Тады я, цур я буду, цур я буду. О, вострая дзюба! Ух ты, вострая дзюба! Вот так і ёсць, у мяне вельмі вострая дзюба. Так, здорово. А я тады буду... А я буду рудая красуня. Выдатна! А як жа мяне будуць клікаць? Ну, сам прыдумай. А як бы ты хацеў? Не ведаю. Ва мне няма нічога такога асаблівага. Нестар як Нестар. О, а вось і няпраўда. Што ты так кажаш? Ты ж у нас лепшы ў свеце падарожнік. І ў цябе Дзякуй. ёсць падзорная труба, праз якую ты далёка-далёка бачыш, таму табе падыдзе імя Зоркае вока. Так, Нестар, табе падабаецца? мне вельмі падабаецца. Дзякуй, сябры, зоркае вока. Тады зоркае вока і рудая красуня за мной. Добра. Не-не-не, стойце, а чаму гэта Буслік за табой? Хто сказаў, што ты галоўны? А? Зоркае вока, за мной! Добра. Не-не-не, не, за мной, Нестар, за мной. Оставайся со мной! Ай-яй-яй-яй-яй, отпустите, балюча. Стоп, гульня, стоп, гульня. Чаму? Ну, таму што я не буду з вамі гуляць, калі вы сварыцеся. Тады сам выберы, з кім будзеш. Так, у мяне умова. Па-першае, гуляем толькі разам, а па-другое, ніякіх спрэчак. Інакш без мяне. Ну што, Буслік, не будзем болей. Не будзем. Ну? Нестар, мы згодныя. Згодны. Вось і добра, тады працягваем. Чакайце, чакайце, у мяне прапанова. Так. Якая? Усе індзейцы добрыя следапыты. Яны ведаюць сляды ўсіх істот. Чаму б нам не папрактыкавацца? Што? Цікава. Мы згодныя. Ага. Тады першае заданне. Чые? Вось гэта Ой, сляды. Нешта знаёмае. Ну? Так. Вядома, знаёмыя. Такія сляды я пакідаю. Гэта птушыныя сляды. Вось, малайчына, Буслік, правільна! Сапраўды, і я ведала, але забылася. Ну нічога, запомніш, Янушка. Запомню, запомню. Наступнае заданне. Так. Зараз. Ну, гэта дакладна не птушка ішла. Так, малайчына, А Буслік. нехта на маленькіх лапках. Так. Мякенькі. І чые гэта сляды? Ой, я ведаю, я ведаю! Ну, Ой, так коцікі ступаюць, я сама бачыла. вось, малайчына, Янка, угадала. А ты, Буслік, запамінай. Сапраўдны індзеец-следапыт павінен гэта ведаць. Я сфотографаваў іх у сваёй памяці. Малайчына, Буслік. Ну і апошнія сляды, самыя складаныя. Так. Зараз. Але яшчэ і вельмі вялікія. Канешне. Крыху на каціныя падобныя, але... Чакайце, чакайце, гэта яшчэ не ўсё. Хто гэта? Так, зараз. Я таксама не ведаю, хто гэта? Вось так. Ну што, няўжо не пазналі? Не. Ну, гэта ж мядзведь. У нашага топа такія сляды. Касалапыя. Цяпер мы назаўсёды іх запомнім. Малайчынкі. Ну а зараз перапынак у занятках сапраўдных індзейцаў-следапытаў. Ну чаму? Чаму? Мульцік ужо пачынаецца. А іншая справа. Мульцік таксама цікава. Глядзім. Глядзім. Ну што ж, а зараз, мае даражэнькія, час рыхтавацца да адпачынку і класціся спаць, так? А заўтра дагуляем у індзейцаў-следапытаў. Вядома! Ну тады добра. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры! І цікавых прыгод у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы.